Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І мне вельмі прыемна, што да нас далучыўся палітычны аналітык, эксперт міжнароднай аналітычнай сеткі Research Solution Ігор Тышкевич. Добрый дзень, Ігор. Вітаю. Я уважліва сачу за тым, што робіць і што якія аналізы выкладае у сябе у YouTube на YouTube канале Ігор Тышкевич. Таму раю ўсім ад шчырага сэрца, калі гэтага вы яшчэ не зрабілі, подписывайтеся на яго YouTube канал. Спасылачка ёсць у нас у апісанні да гэтага стрыма. Ну, безумоўна, подпісаўшыся на YouTube канал Еўрарадыё. І шмат цікавых тэмаў, якія я сабе зазначыў, таких грунтоўных, на якія хацелася пагаварыць, але можа быць па актуальных падзеях. Шмат увагі і таких розных версій, што ж стала прычынай для і нагодай для візіта дырэктара ЦРУ у Москву, а потым у Рыгу. У цябе ёсць нейкае сваё бачанне таго, што ўсё ж таки стала прычынай нагодай для гэтага візіту? Ну, я мяркую, што мы паглядзім, пабачым, скажем так, што дакладна стала нагодай па падзеях бліжэйшых там 3-4 тыдняў, але з усяго поля магчымых варыянтаў у мяне ёсць, ну, як для мяне, ёсць 3 тэмы, якія верагодней за ўсё, ну, найбольш актуальныя, прынамсі для Злучаных Штатаў Амерыкі. Тэма нумар 1 – гэта наўпрост звязана з тым, што Рэдкліф лецеў праз Рыгу. Гэта магчымыя правакацыі, як кажуць, на ўсходніх межах НАТО. Таму што з усіх краінаў, якія межуюць з Расіяй, або куды можа дацягнуцца Расія, у найгоршым становішчы знаходзіцца Латвія. І адпаведна, гэта дэманстрацыя, што нават гэтая краіна, она ўсё адно у поле нашай увагі, адпаведна, не варта там штосьці рабіць. Такія папярэджанні могуць быць, таму што раней было 4 візіты, ну, калі не лічыць поездку Помпео, калі ён кароткі час быў кіраўніком ЦРУ у Москву паводле інфармацыі, што Расія ўмешвалася ў амерыканскія выбары. Але калі адкінуць гэта, то па сур'ёзных тэмах было 4 візіты. Першы за апошні год 15. Першы 13 год перад анексіяй Крыма. Другі гэта абмеркаванне магчымага супрацоўніцтва ў Сірыі у барацьбе з ісламскай дзяржавай, дзе якраз таки Расія была зроблена прапанова, з аднаго боку, як размежаваць зону ўплыва, з другого боку прапанова, якім чынам можна супрацоўнічаць. Трэцяе гэта вось зараз, трэцяе гэта 21 год. Перад уварваннем Расіі в Украіну гэта было нешта кшталт такого папярэджання. Ну і хутчэй за ўсё гэта спроба была пагаварыць пра чырвоныя лініі, што не варта рабіць абодвум краінам, каб не было маштабавання вайны. Ну і зараз 4. Таму з таго, чаму ён мог прыехаць. Нумар 1 гэта Латвія. Нумар 2 зараз, ну, штось мне падказвае, што ў бліжэйшы час вельмі моцна актывізуецца размова пра так званае перамір'е на моры. Гэта азначае, каб Украіна не біла па расійскіх партах, Расія па украінскіх. І у такім выпадку маем нейкі аналог зернавой здзелкі 22 года. І у гэтых межах тэарэтычна, ну, ёсць роля Злучаных Штатаў Амерыкі. Таму гэта тэма нумар 2. Тэма нумар 3 гэта Іран, у першую чаргу Іран, таму што там зараз патавая сітуацыя, бо Злучаных Штатаў Амерыкі не маюць рэсурсы сілавым шляхам даціснуць гэтую вайну да яўнай карцінкі ўласнай перамогі. Абмежаваны удар, напрыклад, па нафтавай інфраструктуры Ірана вайсковы, ён таксама немагчымы, таму што Іран захаваў, назовем так, свой ракетны патэнцыял, і ён уже прадэманстраваў, што у такім выпадку ідуць удары па нафтавай інфраструктуры Саудаўскай Аравіі і Катара, у першую чаргу. Для Злучаных Штатаў Амерыкі гэта таксама непрымальна станам на сёння. Але і бакі гатовыя выйсці на нешта кшталту такой дамоўленасці, каб і у Ірана была свая гісторыя перамогі, і ў ЗША. ЗША гатовы тэарэтычна пагадзіцца, што Іран будзе сцягваць плату за праход Армузскай пратокаю.
Але для ЗША гісторыя перамогі все ж таки такой беззаперечнай гэта было б несумнеўна гэта было б перадача Іранам збагачанага урана камусьці іншаму. І вот тут вельмі цікава, таму што Злучаным Штатам Амерыкі нават за грошы Іран гэта не аддасць. Ёсць магчымасці вот краіны, дзе ёсць тэхналогіі і які гэтым займаюцца: Брытанія, Францыя, Расія, Кітай. Калі глядзець з пункту гледжання наяўнасці тэхналогій, але не наяўнасці магутнасці, якія працуюць сёння, то гэта яшчэ Паўднёвая Карэя і Японія. Ну и просто робим раскладку. Паўднёвая Карэя и Япония откидываются. Франция, Британия откидываются, потому что они не в схеме. Перадаваць Китаю, асабліва калі ЗША за гэта будуць плаціць, но Трампа разорвуць на кавалкі яго наш выбаршчыкі. Не выпадае, застаецца Расія. І от за Расію тут пытанне, пад якія гаранты, якім чынам і ці можа Расія ўвайсці ў гэтую гульню. Але натуральна, у такім выпадку Москва будзе патрабаваць нейкіх ці то кампенсатараў, ці то нейкіх паслугаў для сябе. Гэта можа быць на ўкраінскім накірунку, на якім-небудзь іншым. Калі ўсё ж таки разглядаць першы пункт, гэта папярэдзіць наконт патэнцыйнае там нападу там ці нейкай іншых гібридных атакаў супраць Латвіі, Віктор К задае пытанне: на якую правакацыю, на ваш погляд, супраць Латвіі можа пайсці Крэмль, і калі будзе паўнавартасны напад на Латвію, ці будзе задзейнічана тэрыторыя РБ? Паўнавартасна я сумнеюся, але разыграць карту так званых неграмадзянаў Латвіі альбо расійскамоўнай меншасці тэоретычна, я думаю, што Расія можа паспрабаваць. Таму што паўнавартасны напад, тут пытанне, наколькі будзе рэагаваць сам весь блок НАТО. І калі гэта беспасярэдна такое непасрэднае ўварванне расійскіх войскаў, то верагоднасць рэакцыя значна большая, чым гэта нейкі, умоўна кажучы, гібридны канфлікт. Ну і ўрэшце рэшт Путін больш любіць менавіта такія гібридныя канфлікты, таму што давайте узгадаем, вайна супраць Грузіі гэта аперацыя по принуждению к миру. Вайна супраць Украины с 2014 года нас там нету. С 22-го специальная военная операция. І зноў-таки Путін, не ведаю чаму, але ён пазбягае называць вайну вайной і пазбягае пры пачатку, пачынаць, скажем так, менавіта ў фармаце, што ёсць толькі расійскія войскі. На зямлі, на месцы мусіць быць нешта дадатковае. С Украины ў 22 годзе выключэнне, таму што была гісторыя з 14 года. Таму нейкія падобныя правакацыі я не выключаю, што нам будуць быць. Ці ўлезе гэта Беларусь, калі гэта не ўварванне, те ж самыя мігранты на зараз туды бегуць. З гледзяча інфармацыйнага, верагодна так, з гледзяча вайсковага, я сумнеюся. Ці можна нейкім чынам звязваць візіт дырэктара ЦРУ ў Маскву, калі асабліва браць пад увагу першы пункт, можа быць папярэджанне наконт Латвіі, а можа і ўвогуле правакацый адносна краінаў НАТО, і выказванне Трампа учорашняе, здаецца, пра тое, што ён сказаў, што Путін, Расія на краіны НАТО нападаць не будзе, я вам зуб даю. То есть звязана гэта не, ці просто гэта можа быць просто адказ на пытанне журналіста, а з іншага боку гэта можа быць звязана, таму што гэта могла быць реальна тэма абмеркавання. І магло быць некае пасланне, які кіраўнік ЦРУ прывёз Трампу. А ўвогуле у такім перакананні Трампа у тым, што Крэмль будзе менавіта так дзейнічаць, ці лепей сказаць, не дзейнічаць ніякого дачынення да краінаў НАТО, вы бачыце нейкую ўсё ж таки логіку і верыце гэтым словам? Трамп казаў, што кіраўнік Паўднёвай Карэі таварыш Кім хороший чалавек. Трамп кажа, што Канада гэта failed state, гэта ворагі Злучаных Штатаў Амерыкі. Трамп казаў, што Іспанія паводзіць сябе абсалютна варожа датычна Злучаных Штатаў. Трамп казаў, што Данія гэта з'ехаўшая з глузду дзяржава, якая не дае Грэнландію. Зараз Трамп кажа, што Путін хороший чалавек, нападаць не будзе. Окей,
Ну да, можа, дух анкорыджа вярнуўся ці яшчэ што. Калі вот далей працягнуць гэты ланцужок развагаў, калі ну вот звязваць не звязваць словы Трампа і візіт дырэктара ЦРУ ў Маскву, некаторыя і звязваюць гэты візіт ЦРУ ў Маскву, дырэктара ЦРУ ў Маскву і сённяшні візіт Лукашэнкі у Москву, маўляў, ну вот бачыце, не паспеў гэты зляцець, як выклікалі на кавёр Лукашэнку. Бачыце тут сувязь ці не? Ну, пытанне, што абмяркоўвалі. Калі абмяркоўвалось пытанне Латвіі і калі так ці інакш Беларусь была ў тэме, верагодна. Калі абмяркоўвалось пытанне перамір'я на моры, таксама верагодна, тому што я хочу нагадаць, што ў 22 годзе, калі абмяркоўвалась зернавая сделка, Беларусь вельмі хацела ўлезці як краіна-транзіцёр, праз якую прыйшло украінскае зерне. А зараз ёсць два рэзоны. З аднаго боку, на працягу бліжэйшых 3 месяцаў, калі Злучаныя Штаты Амерыкі захочуць мець справу з беларускай калійкай, трэба вырашыць пытанне па транзіту. З іншага боку, улічваючы пашкоджанне партам Вялікай Адэсы, Украіна не зможа цалкам вывесці свой ураджай праз парты, нават калі яны будуць разблакаваны. Адпаведна, пытанне чыгуначнага транзіту, оно важнае. І тут тэоретычна Беларусь можа таксама паспрабаваць улезці, тады для той самай Літоўскай рэспублікі гэта будзе вельмі добры палітычны крок, казаць, што мы не дазвалялі транзіт беларускага калія, але вот дзеля Украіны, каб дазволіць транзіт украінскага зерня, мы гатовы пайсці вот на такое. Вось. Таму у выпадку, калі памяркоўвалась такі варыянт, то да, гэта таксама мела сэнс. Ну і трэцяе, гэта тое, што сустрэча Путін выклікае Лукашэнку на размову не радзей, чым раз на 2-3 месяцы, 2 месяцы з часу папярэдняга выкліка прайшло. Ну вот акурат таки давайте вернемся до тэмы калія і вернемся праз ваш допіс, які вы зрабілі ў дзень, калі, як вы написали, Трамп пошел торговой войной на Канаду. Пошлины в 50% много, и этот конфликт может привести к бурной радости в Минске. Ці сапраўды ёсць падставы для, можа быть, радасці, хай сабе, можа, і заўчаснай, але ўжо з перадвкушэннямі, як кажуць? Гэта можа быць у фармаце, калі ў Менску здолеюць працаваць, таму што мы маем зараз? Злучаныя Штаты Амерыкі ўводзяць новыя мыта датычна канадскіх тавараў. Прычым пад гэтыя мыта часткова патрапляюць, я кажу, што не цалкам, але часткова патрапляюць тавары, якія ўваходзяць у пералік таварных групаў зоны вольнага гандлю між Мексікай, США і Канадай. Фактычна гэта парушэнне дамовы, якую падпісалі Злучаныя Штаты Амерыкі. Ну, по принципу, пацан сказал, пацан передумал. Ну, глядзячы Трампа. У адказ вельмі рэзкая рэакцыя Канады. І Злучаныя Штаты Амерыкі рэальна залежаць ад Канады па 3 таварных пазіцыях, якія важныя. Першае, гэта электрыка. І от, падавалось бы, што Злучаныя Штаты Амерыкі могуць генераваць дастатковую колькасць электрыкі, але давайте узгадаем, што ідзе такое вельмі хутка развіццё дата-цэнтраў, якія ёсць спажыўцамі вялікай колькасці электраэнергіі. Дата-цэнтры ў Злучаных Штатах Амерыкі альбо на самым поўдні, там, дзе ёсць у тым ліку сонечная энергія ветравая, альбо на самай поўначы, на мяжы з Канадай. І, адпаведна, Злучаныя Штаты Амерыкі залежныя ад паставак электраэнергіі якраз-такі на патрэбы гэтых дата-цэнтраў. Другі складнік – это нафта, што для Злучаных Штатаў Амерыкі перад выбарамі у Конгрэс прамежкавымі гэта вельмі важна, таму што гэта кошты на амерыканскіх заправках. Трэці складнік – гэта угнаенні, у тым ліку калійныя. Злучаныя Штаты Амерыкі імпартуюць з Канады ад 2,5 до 4 мільёнаў тонн калійных угнаенняў залежыць ад года. Ні электрыка, ні нафта, ні калійныя угнаенні сёння пад падвышанае мыта не патрапілі. Але спробы такія ўжо былі. Я хочу нагадаць, што на пачатку года Трамп уводзіў 25% мыта датычна калійкі. Гэта якраз калі з Беларусю пачалі размаўляць пра калійныя угнаенні актыўна. Але тады амерыканскія фермеры, назовем так, крышку пачалі пратэставаць, і мыта знізілі да 10%. Адпаведна, зараз на фоне вось новай хвалі гэтай гандлёвай вайны з Канады, прынамсі, ўжо кіраўніцтва правінцыі Онтарыо, кіраўніцтва яшчэ некаторых правінцый, яны ўжо казалі, што хлопцы, калі так, давайте мы будзем абмяжоўваць пастаўкі энергіі, пастаўкі угнаенняў. Слова калійныя угнаенні яны не прамаўлялі.
Але калі ёсць такая пагроза, то адпаведна натуральна, што у кіраўніцтва Злучаных Штатаў Амерыкі варта могуць з'явіцца думкі, давайте паглядзім, дзе можна яшчэ ўзяць. І от дзе можна яшчэ ўзяць, тут якраз таки старая тэма з Беларусі, она можа вылезці. Але для гэтага, для того, каб гэта рэалізавалася, тут ключавое пытанне, а як вывозіць? Таму што Беларусь вывозіла з аднаго боку праз расійскія парты, з другого боку 25 і пачатку 26 года, самым пачатку 26 года адпрацавалі схему вывазу праз калідор поўнач-поўдзень праз іранскія парты. Бэкбэгамі вывозілі туды. Але ёсць одна праблема. Іранскія парты зараз заблакаваныя. Вось. І у такім варыянце застаецца альбо праз Украіну, але тут трэба дамаўляцца з Украінай, альбо праз Літоўскую рэспубліку, і кіраўніцтва гэтай краіны не адмаўляе таго, што Злучаныя Штаты Амерыкі ціснулі на іх з пытаннем транзіту. Праз Польшу не так зручна, таму што Польша гэта розная шырыня чыгуначнай калеі, гэта трэба альбо ў кантэйнерах, зноў-такі ў бікбэгах везці. Але калі ты везеш назад на ўсход кантэйнеры, то улічваючы профіцыт кітайскага гандлю з краінамі Еўрапейскага Саюза, то кантэйнеры можна взять досыць лёгка, таму што ёсць профіцыт пустых кантэйнераў в Европе і у тебе самога. А калі ты везеш на захад, а Польша гэта заходні накірунак, то не так все просто з кантэйнерамі. Таму схема з бікбэгамі, она таксама становіцца значна больш дарагой. Таму Польша менш верагодна, а вось краіны Балтыі больш верагодна. І пытанне па таймінгу. Гадавыя контракты, яны заключаюцца звычайна у лістападзе месяцы. У найгоршым выпадку на пачатку снежня. Каб некія трейдеры прыйшлі, гэта азначае, што тебе мусіць быць на наступны год зразумелы прававы рэжым вываза гэтай прадукцыі. І гэта азначае, што да канца лістапада, пачатку снежня мусіць нешта вырашыцца з транзітам. Таму што калі не, тады пытанне адкладаецца, прынамсі, да весны, тому что напрыканцы траўня ў чэрвені контракты паўгадавыя на другую палову года. Вось. І тады, в прынцыпе, момант з гэтых 6 месяцаў губляюцца, калі застанецца яшчэ інтарэс. І, адпаведна, так, зараз будзе больше крышку інтарэс Злучаных Штатаў Амерыкі, ёсць пэўны інтарэс Менску, пытанне, як яны будуць дамаўляцца. Ёсць інтарэс Расіі, каб гэтага не адбылося. І я, можа быць, тут троху такой канспіралогіі накідваю, можа быць, вот гэты момант, што ніяк не могуць дамовіцца, як усё ж таки будзе транзіт беларускага калія, ці можа Літва гэта ўсё пайсці насустрач ці не, можа быць, з-за таго, што не могуць тут дамовіцца, і наступны візіт Коўла адкладаецца, ўсё адцягваецца ў Беларусь. Гэта не асноўная тэма, але я думаю, што гэта таксама звязанае. Потому что калі зроблены першы крок, што зняццё амерыканскіх санкцый, другі крок это пытанне, окей, санкцыі знялі, а як вывозіць? Таму гэта хутчэй другі варыянт. Адна з тэм, але яшчэ не вырашана тэма, ці будуць уваходзіць ці амерыканцы, ці амерыканцы не толькі у капітал, альбо Петрикаўскага горна-збагачвальнага камбіната, альбо Недранежин, гэта былы Славкалій. Гэта таксама хутчэй на стале. На стале, я думаю, што пытанне банкаўскай сферы. На стале пытанне у агуле, скажем так, пэўнай разблокіроўкі не толькі пытаннях калія, але з пэўных транзітных потокаў. Таму гэта ўсё комплекс, але я думаю, што пытанне лагістыкі, адно з. І это звязана і з самім візітам, і з перамоўным працэсам, і з вызваленнямі, то есть гэта ўсё такі вузел завязан. Умоўна кажучы, за тое, каб разблокаваць транзіт, Лукашенко, я думаю, што будзе гатовы аддаць шмат што. Калі вот узяць яшчэ момант, мы не адзін раз гэта абмяркоўвалі в эфірах, вы не адзін раз казалі пра вось гэтую тэму, амерыканцы увойдуць ці набудуць акцыі, ці набудуць увогуле гэтае радовішча, это вот камбінат, і мне іншыя эксперты, эканамісты казалі, да, у жаданні у Мінска прадаць, вцюхаць каму-небудзь гэтыя актывы ёсць, але штосьці в Амерыцы гэта нідзе
не чуваць, не абмяркоўваецца, ніхто ад з таго боку інтарэс на пакупку не праяўляе. Што вот ўсё ж таки адбываецца, на ваш погляд, ёсць сапраўды? Ключевое пытанне гэта яшчэ раз пытанне лагістыкі. Таму што гэта ж не то, што там Трамп ці хтосьці будзе набываць. У Штатах ёсць дзве ключавыя кампаніі, які гэта могуць зрабіць. Адна з іх, вот, про якую я пісаў, называю Mosaic Group. Я гэта пісаў, скажем так, не на пустым месцы. Але Mosaic можа увайсці ў капітал у тым выпадку, калі будзе упэўнены, што спакойна зможа распараджацца тым, што тут, умоўна кажучы, выкапаюць. Без гэтага размовы далейшего пра продаж, то бишь папярэднія могуць ісці, пра кошты могуць ісці. Была невялікая верагоднасць, скажем так, гэта 10 у траўні месяцы, была невялікая верагоднасць, калі амерыканскія кампаніі маглі прызыкнуць і заявіць пра магчымасць сделкі. Але у траўні месяца хочу нагадаць слова Александра Григорьевича. Но если они хотят, у нас есть 3 миллиарда цены. Пасля гэта я написал, что калі один асобна взяты беларус будзе вельмі жадным, то не будзе нічога. Потому что гэты актыў гэта не пытанне 3 мільярдаў, это пытанне значна меньше, потому что там часткова кампенсацыя ідзе палітычная. Таму адпаведна, калі з Менску будуць далей гнуць, вот нам патрэбны грошы тут цяпер і паболей, ну, паколькі глядзяць на Россию, на расійскія казкі, то я раю згадаць пра старуху разбіты карыт. Ну так, да. І момант, на які вы таксама звярнулі ўвагу, што Расія не зацікаўлена ў гэтых дамоўленасцях, каб з транзітам вырашылася пытанне, ну бо Усть-Луга, расійскія вот гэтыя маршруты і ўсё астатняе, калі ўсё ж таки працэс, ну, з кропкі зрушыцца і пойдзе да нейкага вырашэння, што будзе рабіць Крэмль? Ну, спрабаваць яго альбо замарудзіць, альбо сарваць. Но я хочу нагадаць 2022 год, калі гэтая тэма двойчы падымалась, один раз в Беларусі, другі раз на паліцоўках Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, Генсека. Але тады гэта абмяркоўвалась у рэчышча размову пра зерновую сделку 22 года, каб Украіна могла вывозіць зерня. Тады гаварылась пра тое, што вот Беларусь можа стаць транзіцёрам. Ну, тады ж не калі, вот просто выкарыстанне Беларусі як транзітнай краіны. Што тады зрабіла Расія, таму што гэта было таксама не ў яе інтарэсах. Хочу нагадаць, жнівень 2022 года расійскія войскі, большая частка уже давно выйшлі з тэрыторыі Беларусі. У Менску заявляюць, што мы готовы подставить плечо для транзиту украинского зерня. И хотели таким чином дистанцироваться от России. На территорию Беларуси залетают 2 Ту-95, запускаются ракеты по Украине. На хвилинку, Беларусь это не пусковые рубежи для Ту-95. С войсковых гледзяча это абсолютно глупая идея. Але з палітычнага гэта спрацавала. То бишь, першы раз прадэманстравалі, ну окей, скажем так, некі асобна взяты беларус гаворыць, што мы гарантуем праход. Але мы паказваем, што гэты беларус вырашае не болей, чым мопс гэтага самага беларуса, датычна беларускай палітыкі. Другі раз, скажем так, гэта было паднята на ўзроўні кіраўніцтва Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Калі не памыляюсь, то генсекцыі, то кіраўнік сусветнай прадуктовай праграмы заявілі, што ну вот ёсць жа Беларусь, давайте транзит. Што адбываецца? Ізноў залетаюць 2 тушкі, ізноў залп па Беларусі. Ой, з Беларусі па Украіне. Тая ж самая дэманстрацыя, што сорі, ну вы што, мопсіку хочаце паверыць? Таму штосьці падобнае я не выключаю, потому што станом зараз сітуацыя такая, ну па санкцыйных рэжымах у прынцыпе беларускі і расійскі калі яны падраўняліся, таму што я хочу нагадаць, што з лета 22 года расійскае ўгнаенне не знаходзіцца пад санкцыямі амерыканскім прынамсі. А вось па лагістыцы Расія фактычна трымае лагістыку беларускую, ну Беларусь трымае за горла па лагістыцы, і на гэтым фоне размаўляць пра любое адпаўзанне ад Расіі, не адпаўзанне, пра змяншэнне расійскага ўплыву не выпадае. Па адной простай прычыне, што калі ты хочаш зарабіць хоць крышку грошай і пагандліваць са светам, ты мусіш гэта зрабіць праз расійскую тэрыторыю.
выкарыстоўваючы расійскую чыгунку, расійскія порты. Калі мы говорим про порты Балты, я хочу нагадаць, что у тым накірунку чыгунка аднапутная. Гэта значит, пропускная здольнасць і абмежавана. Калі мы говорим про накірунак, напрыклад, Азія і далей, ну там крышку падстрахавалі за кошт того, што гэта упакавалі ў правовы рэжым альбо пояса і шляху, альбо калідора поўнач-поўдзень. Потому что, напрыклад, то, што Беларусь прадае талібам актыўна досыць шмат паліва, ну да, России гэта не падабаецца, але гэта упакавана у сістэму міжнародных, дакладней, шматбаковых дамоўленасцяў по гэтым калідоры. У выпадку просто транзіта праз Беларусь альбо адкрыцця для Беларусі магчымасці доступа да партоў нерасійскіх, гэта не будзе упакавана у шматбаковай дамоўленасці, ну, на ўзроўні там, дзе залучана Расія. Ну, так яны паспрабуюць гэта любым шляхам перарваць, таму што на дадзены момант для іх сітуацыя край выгадная. Ну так, і вот у гэтай сітуацыі набліжаюцца, нібыта там яны кулуарна пра нешта дамовіліся, вырашылі пытанне, с Літвой узгаднілі, і тут это становіцца публічным, залятаюць две тушкі, ці як апошнім часам залятаюць нейкія шахеды, а ўжо ляцелі і ў Літву даляталі, і да Польшы, я ўжо не кажу, і ўсё астатняе, і што, і ўсё? Ну, тут пытанне ў тым, што калі гэта амерыканскі трек, то на дадзены момант Россия зацікаўлена ў тым, каб Злучаныя Штаты Амерыкі заставаліся на кантакце з Москвой, у тым ліку па ўкраінскім пытанні. Таму што з гледзяшча замарозкі гэтай вайны, тое, што прапануе Вашынгтон, для Москвы найбольш выгадна. Дакладней, рамкі, дзе Вашынгтон ёсць адзіным пасярэднікам, для Москвы найбольш выгадныя. Тут можна згадаць і словы Трампа, што русскія не нападуць, ось, і ягоныя досыць такія камплементарныя выказванні датычна Пуціна, і сама канцэпцыя, што Злучаныя Штаты Амерыкі хочуць згуляць з Расіяй супраць Китая. Гэта азначае для Расіі таксама змяншэнне эканамічнай залежнасці ад КНР. Ну і дадатковыя магчымасці. Можна, умоўна кажучы, пагандлівацца. А цяпер, калі мы маделюем сітуацыю, што група пасярэднікаў, напрыклад, Злучаныя Штаты Амерыкі, Еўрапейскі Саюз, у еўрапейскіх краінаў крышку іншыя пазіцыі. Калі Злучаныя Штаты Амерыкі, Еўрапейскі Саюз і Кітай. А навошта Кітай, каб нехта гуляўся ў Расію супраць КНР? Таксама пытанне. Таму іншыя фарматы для Расіі значна менш выгадныя. І вось гэта разблакіроўка, она магчыма на дадзены момант покуль у тэме Злучаныя Штаты Амерыкі. Ну, альбо іншы варыянт, калі мы говорим, але іншы варыянт гэта Кітай плюс Індыя, але ім гэта зараз не патрэбна, таму што лагістыка беларускага калію у тым накірунку у іх ёсць. А ці ёсць нейкія прыкметы, што ўсё ж такі, ну, Літва можа пайсці на такую дамоўленасць, таму што ўжо і прэзідэнт Літвы казаў пра тое, што ніякіх там зменаў санкцыйных у дачыненні да рэжыма не будзе, што на наступны год усё працягнецца, і выступалі іншыя палітыкі, ці палітыка это адно, а там вот могуць... Ну, пытанне заява, пытанне наколькі чым будуць гандлявацца. Я хочу нагадаць, што пару месяцаў таму казалі про так званую кампенсацыю з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, ці бяспекавую, ці эканамічную. Зараз, натуральна, падняццё ставак, што будуць казаць, што ні за што, ніякім разе. Я хочу нагадаць яшчэ одну гісторыю з Літоўскай Рэспублікай, гэта адкрыццё прадстаўніцтва Тайваня. Калі на пачатку і таксама казалі, што не, з чырвонымі камуністамі з Пекіна мы ні ў якім разе вяртацца да супрацоўніцтва не будзем, і так далей. А зараз на ўзроўні прэм'ера вызнаюць, што адкрыццё прадстаўніцтва, дзе напісана не прадстаўніцтва Тайбэя, а прадстаўніцтва Тайваня, гэта была палітычная памылка. Іншая справа, што яны спрабуюць дабіцца, каб Тайвань сам памяняў гэтую назву. І пошук кантакту з Кітаем. Таму так, ёсць палітычныя заявы. Вот была прынцыповая заява па прадстаўніцтву Тайваня, што ніколі не будзе змены палітыкі, змены рыторыкі. Ну, окей. Но она была. Зараз скрываем ЛРТ, читаем, а там, ну, там крышку іншая, но, магчыма, гэта просто выключение з правил. Может быть, гэта просто працяг вот такой незломной, неизменной генеральной линии.
Ігор, але ўсё ж таки калі паглядзець на той момант, калі зараз мы далучым да калія і украінская зерня і транзіт праз тэрыторыю Беларусі, калі до гэтага дойдзе сапраўды па выніку ўсіх гэтых вот украінская зерня это вельмі класная тэма для літоўскіх палітыкаў. Потому что тады яны гавораць, што мы не рабілі ніякі паступак злачыннаму рэжыму Лукашенко. Мы дапамагаем Украіне. Дзеля гэтага даводзіцца заплюшваць вочы на то, што там паралельна едуць нейкія ўгнаенні. Але такі варыянт верагодны толькі тады, калі будуць нейкія абмежаванні ўсё ж таки на моры досыць істотныя. Ці то інфраструктурныя, гэта азначае, што немагчыма будзе хутка аднавіць паўнавартасную працу партоў, ці то вайсковыя, што парты будуць як і далей пад ударам. І ў адным і ў другім выпадку рашэнне гэтай галаваломкі таксама прыпадае на канец верасня, пачатак кастрычніка. Прычым як для Украіны, так і для Расіі, таму што калі не будзе разблакіроўкі партоў, бо Расія таксама не можа вывесці свой ураджай іначай, як праз Азоўскае і Чорнае море. Таму што на Балтыке у Расійскай Федэрацыі, калі браць агульную магчымасць для перавалкі зерня, на Балтыцы менш за 7% расійскіх магутнасцей перавалкі зерня. Яшчэ раз, менш за 7%. 93% гэта Азовскае і Чорнае море. І калі яны стаяць, то ў Расіі тая ж самая праблема. Адпаведна, калі да пачатку лістапада не вырашаецца пытанне, што будзе з ураджаем гэтага году, то аграфірмы яны пачынаюць задавацца пытаннем, а ці трэба нам сеяць у наступным годзе? Таму што гэта пытанне не толькі таго, што нагубляюць грошы, не толькі што дзяржава губляе даходы ад знешняга гандлю, для Украіны гэта будзе балюча, але гэта пытанне наогул існавання сяго сектара, таму што в умовах вайны і з таго і з другого боку частка элеватару, частка магутнасці яны пашкоджаны для захавання. Зерня такі прадукт, што умоўна пад адкрытым небам оно можа пралежаць пару месяцаў, пасля оно пачне гніць. Вот пару месяцаў гэта умоўна кажучы лістапад. І альбо ты да гэтага часу маеш нейкі план і нейкі графік, як ты гэта будзеш вывозіць, альбо ў такім выпадку ты вырашаеш, колькі у мяне застаецца грошай, каб пасеяцца ў наступным годзе, колькі я буду сеяць адсоткаў ад цяперашняй плошчы, і пасеўны матэрыял ты толькі заховаеш, а все астатняе, калі згніе, то і халера з'е. Калі шлях для украінскага зерня будзе такі праз тэрыторыю Беларусі, ці не азначае гэта, што да, гучаць палітычныя заявы, Лукашенко суагрэсар, там разглядаецца пытанне аб крымінальным пераследзе Лукашенко там праз у генеральнай пракуратуры, але бізнес ёсць бізнес, это другое. Тут вяртаемся да схемаў магчымага наладжвання гандлёвых адносінаў. Ну, можна шмат крытыкаваць, я хочу нагадаць, што нафтаправод «Дружба» працуе. Расійская нафта, якая ідзе у Венгрію і Словаччыну. Просто факт. З гледзяча асобных дамоваў, ну, як бы там ни было, для падняцця ставак на беларускім накірунку, это ў тым ліку, каб адкрыць асобны беларускі трэк. Потому что гэта не азначае, што ніколі ні з кім ніяк не супрацоўнічаць. Потому что, яшчэ раз, зараз ёсць супрацоўніцтва у гуманітарнай сферы, абмены, вяртанне украінскіх грамадзянаў, гэта ёсць. То бишь ніхто магчымасці кантакту не закрывае. Гэта ёсць. Магчыма, некаму з беларускіх апанентаў Лукашэнкі гэта не падабаецца, але гэта ёсць. І гэта будзе. Таму што гэта пытанне выжывання канкрэтных людзей, выжывання краіны. Яшчэ раз, у выпадку з зернем, калі будзе Украіна вымушана пра гэта дамаўляцца, натуральна, па сваім трэку, яна так же сама, як і Польша, калі дамаўляла з Лукашэнкам. Пра заканчэнне міграцыйнага крызіса, чаму пачобут выйшаў, Польша выставіла свае патрабаванні, якія былі задаволены часткова. Часткова пайшло актывізацыя супрацоўніцтва. Украіна зараз будзе выставляць свае патрабаванні, дзе ў тым ліку адказны за 22 год.
Але ў ліку гэтых патрабаванняў не будзе таго, што умоўна кажучы Пал Палыч Латушка або Святлана Ціхановская на лімузіне прыязджаюць у Менск. Таму што гэта справа ўжо саміх беларусаў. Кіеў будзе супрацоўнічаць з дэмакратычнымі сіламі, але пры гэтым, калі будзе патрэба, ён будзе весці свой уласны трэк. І гэта лагічна. Ну так, да, логіка, ў прынцыпе, тут как бы выжыванні і для нацыянальнай бяспекі і ўсяго астатняга яна дыктуе такія падыходы у тым ліку. Ігор, тваё меркаванне ўсё ж таки шмат расказвае і з аднаго боку Белпол і вось гэты чыгуначнікі незалежныя беларускія і адпаведныя спецслужбы Украіны пра тое, што адбываецца ў Беларусі пры памежнай тэрыторыі, нейкія будоўлі плацдармаў, пад'ездаў, пляцовак і ўсяго астатняга ваенізаванага. Да, то не новая інфармацыя. Давай разглядаць. Просто пытанне, што час, калі ты гэта яшчэ раз агучваеш, гэта таксама ёсць палітычны інструмент. Берем 37-ю брыгаду. Калі не памыляюсь, інфармацыя пра то, што 37-я брыгада і нават пра нумар гэтай брыгады, гэта 2024 год. Да, 2 гады ўжо гавораць пра гэта, так. То бишь тэарэтычна зараз пра гэта гаварыць не мае сэнсу, таму што ну окей, брыгада 2 гады ўжо як ствараецца. Тут пытанне ў іншым, што хацелі хутка стварыць брыгаду, а не атрымалось. 2 гады стваралі, так і не стварылі. Зараз толькі афіцэраў кантрактніку на 1 батальён набралі. Гэта таксама сведчанне іншага, наколькі боездольны, скажем так, вайсковы складнік вакол Лукашэнкі. Калі гэтыя, скажем так, вялікія палкаводцы скажуць пра пагрозу з Украіны, за 2 гады не здолелі набраць брыгаду. Калі яны пачалі будаваць у 24 годзе вайсковы гарадок пад гэтую брыгаду, ну і зноў такі, ну калі ў цябе ёсць хуткая патрэба, ты хутка будуеш. А калі ты за 2 гады вайсковы гарод так не дабудаваў, ну гэта пытанне альбо з рукамі, які не адтуль растуць, альбо з грашыма, які за гэта рукі могуць плаціць, альбо з галавой, яка не так думае. Калі ты будуеш вайсковы гарадок, і пад любую брыгаду, любая брыгада мусіць недзе трэніравацца, каля яе мусіць быць полігон. Калі ты ствараеш паўднёвае аператыўнае камандаванне, у кожным аператыўным камандаванні ў Беларусі, паўночна-заходняе, ёсць свае базавыя полігоны. У гэта аператыўнае камандаванне мусіць быць свой базавы полігон. На любы полігон ёсць чыгуначная ветка завозу тэхнікі. Ну не будзеш ты танк гнаць па аўтадарозе. Ты привезешь на ближайшую станцию, скажем так, цягнік, ну, берем то же самое Буст-Лесновский, там навокал 4 станции, на якіх разгружаются. Одна з іх, это станция Полонка, под Бранчами, там просто, ну, регулярно бачу, калі быў дзіцёнкам, потому что дачка там была. Натуральна, што ты будешь цягнуць туды чыгунку і будаваць гэта. Ёсць яшчэ больш анекдотычная сітуацыя. Прыдадзена да 37-й брыгады ствараецца артылерійская брыгада. Ну окей, вы яе ствараеце. Але там сітуацыя з стварэннем гэтай брыгады яшчэ горшая. Зноў-такі, гэта наколькі, як бы сказаць, палкаводчыцкія беларускія палкаводцы. Ну не здолелі стварыць, ну хацелі, не атрымалася. Ні вайсковы гарадок падрэчыцца пабудаваць, ні брыгаду стварыць нармальна. Калі ствараеш аператыўнае камандаванне, у цябе мусіць быць супрацьпаветраная абарона, сродкі РЭБ, мінімум 1 батальён сувязі, пажадана брыгада, мінімум 2 мотастрэлковыя брыгады апроч сіл спецыяльных аперацый. Ну нема. Нават тэлефаністаў не знайшлі, каб на старыя тапікі пасадзіць аднаго в Луніцы, другого в Гомлі. Ну вось і все палкаводцы, але навіна натуральна ёсць. Зноў-такі, от з пункту гледжання ума і сообразительнасць, кажучы па-расейску. Калі ты будуеш вайсковы гарадок, калі ты будуеш вайсковы полігон, калі ты будеш разгортваць інфраструктуру, вот то, што зараз яны толькі азаботились тым, каб пабудаваць пад'ездныя шляхі для чыгункі. Ну лагічна, што будматэрыялы табе ж прасцей, танней падвозіць чыгункай. Ты на пачатку пабудуеш станцыю,
каб гэта было хутчэй і ашчаджаць грошы, пасля пачнеш будаваць. Тут не. Лёгкіх шляхоў не шукаем, то бишь круглае носім, квадратнае катаем. Спачатку пачалі будаваць вайсковы гарадок, пасля палігон, пасля вырашылі станцыю далі. Ну гэта Беларусь, детка. Што ты скажаш? Ну тады зразумела, чаму з аднаго боку прыходзяць такія навіны: о, там будуюць, вот там открываюць, вот там вайсковыя нейкія аб'екты новыя, а з другого боку прыходзяць там прадстаўнікі ВСУ і кажуць: ну там нічого страшна, мы не чакаем ніякага нападу, там що, не палохайцеся. Не, яны паліткарэктныя. Ты, хто ў тэме, хто назірае за гэта рэчу, ну скажем так, яны, ну як, калі сказаць вельмі так далікатна, часам яны гучна смеюцца. Добра, давай, Ігор, можа быць, на завяршэнне закранем тэму еўрапейскую. Не адзін раз у папярэдніх наших эфірах ты казаў, што ўсё ж таки следам, магчыма, за вот этим амерыканска-мінскім трэкам можа з'явіцца альбо там амерыканска-еўрапейскі сумесны, там альбо польскі асобны трэк. У той же час вот у нас былі тут у эфіры твае калегі, польскія палітолагі, і Павел Казанецкі, і Міхал Патоцкі, і яны казалі, што пакуль хотя бы нейкага ну не то что мира, перамір'я, там спынення вагню ва Ўкраіне не адбылося, Еўропа з Мінскам там на нейкія размовы, замірэнні, перагортванне сторонак, там спробы наладзіць пацяпленне адносінаў не пойдзе. Все ж таки, что адбываецца? Давай разделим. Что такое перамоўны трэк? Вот чему я кажу, что польскі ёсць. У тебе ёсць пэўная колькасць прэтэнзій да другого боку. У другого боку есть свои хотелки. Вы не размаўляеце. Что такое перамоўны трэк? Вы сели за один стол, ты кажаш, что, хлопцы, вы хочаце ці нармалізацыі, ці чагосьці яшчэ, але спачатку зрабіце раз, два, три. Давай глядзім по польскаму трэку. Натуральна, што на палітычным узроўні прэзідэнт Польшчы прэм'ер будзе казаць ніякага пацяплення з Лукашенко. Але давай глядзець по фактам. Першыя контакты, у тым ліку з дапамогай кітайцаў. Міграцыйны крызіс скончыўся? Скончыўся. Гэта не амерыканскі, гэта польскі перамоўны трэк. Наступнае пытанне — адкрыццё новых памежных пунктаў. Пытанне Анджея Пачобута. Дзе Анджей Пачобут? В Польше. Калі он захоча вярнуцца, он вернецца. І затрымаць яго хочацца не будуць, таму што Менску патрэбен гэты перамоўны трэк. Гэта не азначае, што пацяпленне вот тут і зараз. Так же самое, как американский перамоўны трэк. Это ж не означает, что, скажем так, все претензии Белого дома сняты. Санкции-то еще есть. Когда проходит информация про то, что французский эмиссар прилетал до Лукашенко, это ж не означает, что Франция сказала, что Лукашенко найлепший президент из усіх, скажем так, сусветных лидеров, мы его вызнаем президентом. Не. Есть пэўныя претензии, есть американский трэк, ёсць замер магчымасцю для пачатку асобнай сепаратнай размовы. Вось гэта ёсць перамоўныя трэкі. Ёсць вынік перамовы, результат перамовы, ёсць перамоўны трэк, працэс. Берем Украіну. Давай узгадаем, я думаю, что ты цудоўна узгадаеш і эфіры у тебе в студыі конца мінулага года. Украина развернулась до Беларусі, Украина вызнала Святлану Ціхановскую, зараз що будзе, гэтак далей. Я тады сціпленька казаў, што хлопцы, дзяўчаты, гэта ўсяго толькі падрыхтоўка для ўласнага сепаратнага перамоўнага трэку. Гэту падрыхтоўку можна выкарыстаць. Окей, Святлана Георгиевна з'ездзіла до Киева. Окей, адкрылі прадстаўніцтва. Давід Рахамія, наколькі украінская прэса кажа, хутчэй усё быў у Менску. Прагаварылі. З боку Киева было папярэджана, што хлопцы, хопіць выкарыстоўваць вышкі МТС для карыгавання, скажем так, сігналаў. Вышкі заткнулись. Гэта ёсць перамоўны трэк, гэта працэс. Ёсць пералік прэтэнзій, альбо пералік пажаданняў, і тых адна за адной паступова выказваеш. Другі бок робіць тое ж самае. На некім моменте вы можете вырашыць сказаць, што вот найбольшая частка канфліктных тэм у нас скончана, давайте перейдем на наступны ўзровень.
Давайте поговорим вот с цяперашняга, як бы не страляць адзін у аднаго на то, як бы нам працаваць разам. Але гэта наступны этап, вельмі доўгі, вельмі далёкі. А вот уяўляць, что такое перамоўны трэк, што хтосьці прыехаў там с вялікімі рэгаліямі Менск, паціснуў руку Лукашенко і сказаў: альбо дядька, дзякуй, ты ўжо не прэзідэнт, зараз будзе круглы стол і дэмакраты будуць пры ўладзе. Альбо той наадварот сказаў, што мы зараз выпускаем усіх і мы хочам перагарнуць старонку. Гэта фінал перамоўнага трэку. Ён можа быць альбо на адзін бок, альбо на другі. Альбо гэта можа быць кампраміс. Але яшчэ раз, зараз гаворка ідзе не пра фінал, зараз гаворка ідзе пра пачатак перамоўных трэкаў. Польскі, які ёсць, украінскі, які запачаткаваны, французскі, які можа быць, амерыканскі, які ідзе, хутчэй літоўскі, які будзе. Гэта размова пра пачатак перамоўных трэкаў, якія могуць прывесці з аднаго боку, у горшым выпадку для апанента Лукашенко, просто да легітымізацыі Лукашэнкі і кропка, калі не будзе дадатковых галасоў, калі не будзе дадатковай працы. Яны могуць прывесці да некай змены ў беларускай палітыцы ўнутры, але з захаваннем гэтай сістэмы. Яны ў лепшым сцэнарыі для апанента Лукашенка могуць прывесці да некай змены сітуацыі, пры якой будзе размова пра то, як змяняць сістэму. Але яны не прывядуць да таго, што дэсант з Вільні, з Варшавы ці Кіева прыедзе і скажа: цяпер мы ўлада. І вот зараз перамоўныя трэкі пачынаюцца. З гэтых трох варыянтаў, якія ты пісаў, які табе падаецца найбольш рэальны? Ну, легітымізацыя, я вельмі ў гэта сумнеюсь. Таму што вот наколькі Лукашенко свайго часу называлі там хітрым жуком, які любіць круціцца, але сваімі выкрутасамі ён здолеў дастаць усіх. Ты можа просто легітымізацыя перагарнуць старонку без выстаўлення дадатковых прэтэнзій. Ну, я не ведаю, што он для такого, у такім выпадку мусіць зрабіць. Ну, хіба толькі арыштаваць начальніка Генштаба Расійскай Федэрацыі, выдаць Украіне. Не, ён такое можа зрабіць, калі прыпяше. У такім выпадку, прынамсі, украінцам яму могуць, скажем так, дараваць. Запросіць, скажем так, Пуціна сустрэцца ў Гомлі, завесці яго на Новую Гуту, сказаць: вон там украінская мяжа, ідзі. Вот у такім выпадку, да. Тады ему скажут: ну, блин, нормальный дядька. Во всех остальных не. Там просто перагорнутай сторонки без агучання прэтэнзій, без некай хатняй работы з Менску не будзе. А вот другие варианты, что, умовно кажучи, некий ці то транзит улады, ці падрыхтоўка под транзит, захаванне сістэмы з новымі контурам палітыкі, гэта можа быць. Заморозка войны в Украине и роля Беларуси, спроба згуляць Беларусю, каб зменшыць там ці расійскі, ці іншы ўплыў, гэта можа быць. А калі зусім прыпячэ і калі па гэтых трэках людзі змогуць дамовіцца асобна з нейкімі супольнымі прэтэнзіямі да Менску, некія размовы пра змену сістэмы гэта могуць быць. Але перагорнута старонка, гэта, ну, я вельмі ў гэтым сумнеюся. Ну і на вось гэтым шляху, это уже як завяршэнне, ўсё ж таки можна чакаць, што будуць далей нейкія такія перамовы, нейкія чарговыя дамоўленасці, зняцці санкцыі там ці знаходжанне шляхаў, як потым далей дзейнічаць, вызваленне палітвязняў, але нейкіх зменаў, умоўна кажучы, спынення рэпрэсій, там пачатку лібералізацыі не чакаць. Ну не, мы зараз на самом пачатку шляху. Яшчэ раз, зараз як гаворыцца, што нам рабіць, умоўна кажучы, з украінскага, умоўна з польскага трэку, што нам рабіць, каб не страляць у адзін аднаго. Таму на пэўным этапе, яшчэ раз, можа прыйсці і да змены палітыкі, абмеркавання. Але зараз самы пачатак вось гэтых трэкаў. І вот тут можна таксама, дарэчы, згледзячы апаненту Лукашэнкі. Гэта таксама пытанне палітыкі. Калі ты хочаш нечага дасягнуць, ты пачинаешь размаўляць і со сваім ворагам, со сваім апанентам. Ну, альбо воевать, альбо размаўляць. Третьего варианта нема. А у нас, что у нас гаворыць апанент Лукашенко? Что рано ці позна в Беларусі будзе круглы стол, і будзем гаворыць, як трансфармаваць Беларусь. То бишь, пагаджаецца, што будзе на пэўным этапе размаўляць. Зараз іх партнёры з Польшы, з краіны ЕС пачынаюць ствараць трэкі, каб паразмаўляць. Вот, згледзячы логікі,
ты мусіш подумаць, ага, трек ствараецца, значит мы зараз маем перагаварыць з нашими партнерамі і падумаць у тым ліку над рамкамі або мадальнасцю, што на пачатковым этапе можна мяняць, каб прыйсці да размовы пра палітычную сітуацыю. Што замест гэта якая пазіцыя? Все гэта размовы, гэта умоўна кажа, здрада дэмакратычным ідэалам, размаўляць з ім не трэба, але рана ці позна размова будзе. Ну окей, калі ты супраць польскай размовы, супраць амерыканскай размовы, супраць украінскай размовы, супраць там не ведаючы яшчэ размовы, а хто тебе за стул за гэта пасадзіць? С аднаго боку, сядзеш туды как да, с аднаго боку, але з другого боку ты кажаш, што і яны вот гэтыя там прадстаўнікі умоўных дэмсілаў павінны падумаць, што на што можна памяняць. А што ў іх ёсць, што яны могуць памяняць? Не, хвілінку, у тебе ёсць партнеры еўрапейскія. Інтарэс Рэспублікі Польша – гэта інтарэс дзяржавы. У тебя есть свае інтарэсы, як трансфармаваць Беларусь, сваё бачанне, так? Ты можаш пагаварыць з палякамі, што наше бачанне вось такое. На польскім накірунку, напрыклад, у выпадку змены палітыкі Беларусі, што ёсць прыярытэт? Напрыклад, рух грамадзянаў ці рух тавараў? Каб змяніць стаўленне беларусаў да палякаў і наадварот. Што ёсць прыярытэтным, умоўна кажучы, абмен дадзенымі па мытні ці прыярытэтным, ну, умоўна кажучы, адсочванне там агентуры ці штосьці яшчэ, ці зменшэнне колькасці? І гэта тое, што апаненты Лукашенко могуць сказаць пра прыярытэт, сыходзячы са сваіх інтарэсаў. Разумееш, напрыклад, рух грамадзянаў, прэса і так далей, гэта прыводзіць да умоўна беларускай інтарэсы. У Польшы шлях можа быць бачны па-іншаму. У краіне тое ж самае. Вось пра гэта можна размаўляць. І можна пераконваць. Ну, калі ты хочаш займацца палітыкай. І калі ты называешься палітыкам. Ну так, дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Заўсёды вельмі цікава размаўляць з нашим гостем, палітычным аналітыкам Ігорем Тышкевічем. Спадзяюся, часцей будзе у нас з'яўляцца. А пакуль я раю яшчэ раз подписываться на яго YouTube канал, ставьте падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Тое ж тычыцца YouTube канала Еўрарадыё. Ну і дзякуй, Ігор, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.